Раздзел 27. І зноў восень, зноў гімназія. Зноў зіма з заснежанымі вербамі над віліяй, з пахам бярозавага палення. Толькі цяпер Алесь жыў з кірдуном і логвінам. Было б зусім дрэнна, каб не братэрства чартапалоху і шыпшыны, ды нярэдкія, вельмі рэдкія лісты ад кастуся і яшчэ радзейшыя, стрыманыя і сухаватыя цыдулкі ад майкі. Улетку амаль не бачыліся. Раўбіч павёз дачку на кіслыя воды. А разлука і не ў такіх гадах рэдка вядзе да лепшага. Забываеш голас, жэсты, рысы, і ўрэшце нават тое, што лепш за ўсё кажа аб сяброўстве. Непадробленае адчуванне ўсяго чалавека побач з сабою. У яе, вядома, новыя знаёмыя, новыя людзі вакол, новыя думкі. Гэта было балюча. А потым зноў прыйшла вясна. Асеў наздраваты снег. Дзівосна сінела над горадам чысценькае, з рэдкімі імклівымі аблокамі неба. Аблокі імчаліся з-за гары, з-за кароткай, нібы назнарок абсечанай зверху едымінавай вежы. Два паверхі, на якіх прымасціўся і недарэчна, як жук-плывунец, махаў у паветры лапкамі аптычны тэлеграф. Перадаваў дрэнныя весткі. Увесь сакавік і ўвесь май цягнулася ўраганная бамбардзіроўка Севастополя. Не хапала зброі. Гарнізон абяссілеў і трымаўся ледзь не на цвёрдых людскіх душах, без дапамогі, без умацаванняў, без правіянту, без абозаў. І яшчэ аб тым, што загінулі Істомін і Нахімаў, што ўлада над людзьмі ў руках тых, якія няздольныя кіраваць нават сабой. Усё часцей ля вітрын, дзе вывешвалі лісты паведамленні з тэатра вайны, можна было пачуць хмурнае: «Начальнічкі, трасца ім». Галоўнага, на галаву якога трэба было клікаць трасцу, ужо не было. Бомбы падалі на дамы Севастополя, магілы тысяч простых шчасцяў. Бомбы увесь сакавік і май і рвалі паверхню бухты, магілу флоту. Але нават водгулле іх не даляцела да сабора ў далёкім паўночным горадзе, дзе ляжаў у магіле труп чалавека з грэнадзёрскім ростам і розумам абозніка. Гаргона заплюшчыла ўрэшце вочы. Настаўнік Гедымін пасля жалобнага набажэнства сабраў гімназістаў у вялікай халоднай ауле і доўгі час маўчаў, гладзячы свае бакенбарды. З разрэзу фалдаў форменнага сурдута, як белы зайчыны хвост, тырчаў насавічок, які ён палічыў за лепшае выцягнуць загадзя яшчэ перад пачаткам прамовы. «Плакаць будзе зараз, Свідрыгайла», як заўсёды занадта голасна сказаў няўважлівы Грыма. Бліжэйшыя шэрагі грымнулі смехам. І гэта было добра, бо заглушала сэнс грымавых слоў. Гедыміна клікалі Свідрыгайлам за з'едлівасць і дробную зваднасць. Ці не зашмат гонару яму было ў ягоным сапраўдным прозвішчы. Сёй той казаў, што і Свідрыгайлы яму замнога. Крамольны князь меў хаця ўласную думку і не баяўся змагацца за яе. А гэты быў вернападданы з вернападданых і вечна ганарыўся тым, што ён ісцінна рускі, і ўсіх гэтых палякоў, хахлоў, задрыпанцаў, жабнікаў, кілбаснікаў, жыдоў ды іншых іншародцаў цярпець не можа. «Зноў Грыма?» – пагрозліва спытаў Гедымін. І тады, разумеючы, што ў такі момант гнеў гэтай падлы
можа каштаваць уся славу тройкі за паводзіны, Пятрок Ясюкевіч узвысіў свой мілагучны, бы музычная скрынка зайграла голас. «Прабачце, пане настаўнік, гэта я». «Што такое?» Бледна-блакітныя вочы Гедыміна дапытліва глядзелі ў нявінныя, шчырыя вочы Петрака. Вочы ў Ясюкевіча не ўмелі хлусіць. Як бы ён ні сваволіў, яны былі простыя і сумленныя, гэтыя вочы. Такому хлопчыку магла б паверыць і пусціць яго ў дом нават самая багатая з касцельных дэвотак. «Ну, — трохі больш мякка сказаў Гедымін. — Я выпадкова наступіў яму на мазоль, — сказаў Ясюкевіч. — Што ён сказаў? — Плакаць будзеш зараз, нядбайла, — аддана і проста сказаў Пятрок. — Добра, — памякчэў Гедымін. — Маеце шчасце, Грыма. Падумаў. А за тое, што ўжываеце мужыцкую гаворку, будзеце мець клопат, Ясюкевіч. 500 разоў перапішаце гэта па-французску, руску і нямецку. Па 166 і 2/3 раза на кожнай мове, прыкінуўшы шэптам, сказаў Мацей Бескуповіч. Як з 2/3 быць, га? Дзякуй, Пятрок, на гэты раз шэптам сказаў Грыма. Танна вылез. Сашка Волгін, Алесяў цёзка, падміргнуў Грыму. Нішто, выручым. Сашка вызначаўся з усіх фенаменальнай здольнасцю падрабляць руку кожнага чалавека так, што той і сам не адрозніў бы. Гімназісты славутай нашай гімназіі, ціхім і прачулым голасам, які аж дрыжэў ад хвалявання, пачаў Гедымін. Вялікае гора напаткала нашу краіну. У Бозе пачыў наш імператор, наш палкаводзец, гаспадар рускай зямлі, Мікалай Паўлавіч, чалавек вялікай духоўнай моцы, дабрадзей усяго нашага народа, зіждзіцель светлага храма нашай будучыні і пакуль што самая светлая асоба нашай гісторыі пасля Пятра Вялікага. Пакуль што, буркнуў Грыма. Ліс, з нянавісцю гледзячы на Гедыміна светлымі вачыма, сказаў Сашка. Пры кожным выпадку такое кажы, не памылішся. Голас Гедыміна сарваўся. Рускі народ у журбе і тузе. Сашка, шапянуў Алесь, ты ў журбе ці можа ў тузе, га? У вялікай, усхліпнуў Сашка. Проста рыдаю. Харошы быў чалавек, хрысціянін. Даўгі за Пушкіна паабяцаў заплаціць, калі той на ложы смерці выспавядаецца і святыя дары прыме. Заплаціў. Гедымін глядзеў некуды ўгору вачыма, у якіх аж трапяталі сардэчнае замілаванне і скруха. Ён тужыць бязмерна, наш рускі народ. Ах, каб ты спрах, ціха сказаў Сашка. З такой мянушкай, з мордай такою, на табе, наш рускі народ. Грыма штурхнуў яго пад рабрыну. Тс, пасадзіць у карцар. Хто тады паможа? Алесь ціха смяяўся. Ён ведаў, што гэта Волгін быў завадатарам гісторыі з Гедымінавай радаслоўнай. Сабралася некалькі хлопцаў і склалі жартоўнае дрэва годнасці настаўніка, дзе сама менш 7 продкаў былі ўсе, хто хочаш, толькі не рускія, а бацька паляк. Потым Сашка напісаў ліст почеркам Гедыміна. А ў лісце было пакаянне ў тым, што вось да гэтага часу ён, Гедымін, толькі вонкава трымаўся
праваслаўнага абраду, а сам лічыў яго за ерась і схізму і не хоча больш губіць сваю неўміручую душу. Тым больш, што ягоны Гедымінаў бацька быў паляк і ўсё жыццё змагаўся з няправеднай справай мітрапаліта літоўскага Йосіпа Сямашкі, які злашкодна і падступна вынішчаў унію. І што ён, Гедымін, у гэтым дастойны сын свайго бацькі і просіць лічыць яго надалей рымскім католікам, тым больш, што ў яго Гедымінавым дваранскім гербе ёсць крыж. А ўсім вядома, калі ў гербе ёсць крыж, гэта азначае, што продак быў выхрыстам. Ліст з радаслоўнай накіравалі віленскаму папячыцелю і сталі чакаць, што з гэтага будзе. Папячыцель паверыў. Яму здалося, што Гедымін з'ехаў з глузду. Ён выклікаў рымскага каталіка і нашчадка выхрыстаў да сябе, і там, за шчыльна зачыненымі дзвярыма, адбылася бурная размова з высвятленнем адносін і тлумачэннямі, спачатку толькі Гедымінавымі, а потым узаемнымі. Гедыміна ледзь не хапіў удар. Завадатараў свавольства шукалі, але не знайшлі. Настаўнік тым часам дабраўся да апошніх хвілін хрысціяніна. Голас дрыжэў. Рукі, ускінутыя на ўзровень твару, далонямі да яго калаціліся, нібы вось-вось маглі ўпасці на вочы, каб ніхто не ўбачыў слёз, ды толькі жахлівае намаганне волі трымала іх. Ён кіраваў, як сапраўдны ўладар. Ён жыў як чалавек. Ён любіў супругу як хрысціянін, а адыходзіў да продкаў. Гедымін зрабіў разгублены жэст рукамі, як нібыта сумясціўшы ў сваім апошнім слове ўсе свае якасці. Я не пабаюся нават сказаць іпастасі. Слухайце гэтыя словы. На ложы смерці ён сказаў сыну і спадкаемцу свайму: «Служы России, сын мой! Я хацеў узяць на свае плечы ўсе цяжкасці, каб пакінуць табе вялікую дзяржаву, спакойную, упарадкаваную, шчаслівую. Але вышэйшая воля меркавала іначай». Гедымін паклаў руку на горла. Ён ляжаў на сваім простым ложы, накрыты салдацкім плашчом. Вы ведаеце, ён заўсёды спаў як просты воін. Ён усё жыццё не накрываўся нічым іншым. І гэты плашч увойдзе ў гісторыю нароўні. Не, вышэй, з трывуголкай Наполеона, з ягоным шэрым паходным сурдутам, з простым кіем вялікага Пятра, сядлом пад галавою Святаслава, плашч простага салдата. Рыданне раздзерла горла настаўніка. І ён сказаў сыну свае апошнія словы: «Вучыся паміраць». Гедымін зрабіў доўгую паўзу. Вы чуеце гэтыя словы? Гісторыя запіша іх на свае скрыжалі. Вучыся паміраць! Вучыцеся паміраць! Вось які апошні запавет,
Ён пакінуў нам панове. Слёзы тачыліся праз карцінна прыціснутыя да аблічча рукі настаўніка. Вучыцеся паміраць. Навучымся, ціха сказаў Мацей Бескуповіч. І не захочам. Дык навучаць. 3 месяцы прайшло з таго часу. Далёка ад паўночнай магілы чалавека і хрысціяніна, не даходзячы да яе нават водгуллем, густа, нясцерпна густа, падалі бомбы на бухту, магілу флоту і горад, магілу велічы. А яшчэ на шматлікія магілы людзей, людзей гожых або пачварных, разумных або дурных, але аднолькава створаных для шчасця. Цяпер сярод іх не было ўжо ні гожых, ні разумных, ні шчаслівых. Бо нехта вучыў паміраць, а не жыць. Аддалі Малахаў курган. Пайшлі з Севастополя. Расплаціліся за ўсе дзесяцігоддзі, у якія распіналі ўсё як ёсць маладое, смелае, годнае. Ніколі не слухалі, закасцянеўшы ў непагрэшнай велічы, і вось цяпер усё трашчала і разлазілася па швах. 40 год палохалі сваіх і забылі, што англічаніна і француза нельга было трымаць у страху Божым розгамі, фухталем і турмой. Патрабавалася нешта больш моцнае. Якраз тое, чаго не было. Свабодная армія свядомых, сытых, спакойных за будучыню людзей, якія змагаюцца за сваю зямлю, сваю айчыну, у якой ім было і будзе лёгка жыць. Жыць, а не паміраць. А між тым апошніх слоў імператара, за якія так распіналіся тысячы гедымінаў, зусім не было. Іх прыдумалі потым, каб людзі вучыліся гінуць, не наракаючы. Проста ў адзін са страшэнных для імперыі і шчаслівых для нашчадкаў дзён імператар адчуў, каторы ўжо раз, прынізлівы прыступ маладушнасці і расчаравання ва ўласным жыцці, ва ўласным цараванні. З першага дня, калі грымнуў першы залп і зараўла памяцежных карэ карцеч, і да гэтага. Усё было ні да чаго, непатрэбна, шкодна. Усё, што рабіў. І тады ён выклікаў лейб-медыкаманта і загадаў, каб той даў яму атруты. Мант, як і ўсе вакол, як усе да апошняга, акрамя тых у Сібіры, лічыў, што загады трэба выконваць бясспрэчна, што можна парушаць запаветы Божыя па адным або ўсе 10 разам, але нельга ўсумніцца нават у ніводным слове, якое выходзіла з гэтых вуснаў. Ён даў. І тут наступіў новы прыступ маладушнасці. Чалавек, які нібыта вучыў нашчадкаў паміраць, зразумеў, што яму няма справы ні да непатрэбнасці сваіх дзеянняў, ні да ўласнай шкоднасці. Што яму было да тысяч магіл, да руін велічы, да разаронай, даведзенай да галечы зямлі? Ён, які не міргнуўшы падпісваў смяротную колькасць шпіцрутанаў, хацеў жыць, чапляўся за жыццё. Ён папрасіў у манта проціяддзя. Але мант быў дастойны сын 40гадовай сістэмы. Ён разумеў справу так, што, калі ад яго патрабуюць атруты,
Ён павінен даць атруту верную, хуткую і літасцівую. Мант паціснуў плячыма. Нішто не навучыла нашчадкаў і гістарыёграфаў, ні сотні тысяч іншых сконаў, ні нават смерць гэтага чалавека. З нядобрапрыстойнай і непрыгожай гісторыі яны зрабілі адзін выснавак, па лаканічнасці і велічнасці падобны да афарызмаў залатой латыні. Вучыся паміраць. Даўно, яшчэ тады, калі Алесь мала ў чым разбіраўся, ён спытаў у старога вежы: «А што будзе, як цар памрэ?» Вежа з усмешкай паўзверх рукі глядзеў на яго хітрым з іскрынкаю вокам. «Дурань», — сказаў вежа, — «гэта ў цябе, ну, дакладна, быў у анекдоце мужыцкім». «У якім?» «Ды так, пытае адзін мужик другога: а што будзе, як Бог памрэ?» «У, — кажа дурань, — а Мікола святы на што?» Памаўчаў і дадаў: «Знойдзецца нехта на нашу шыю».